Джон Кол раскрывае падрабязнасці перамоваў з Лукашенко. Першая лэдзі ЗША тым часам зняпраўджвае заявы кіраўніка Беларусі, што яна нібыта звярталася да яго з просьбамі аб вяртанні украінскіх дзяцей. І як гэта ўсё паўплывае на далейшыя кантакты Менску і Вашынгтону, а адказы шукаем разам у нядзельнай студыі Белсат. З вами Віталь Бабін, запрашаю ў жывы эфір. П'е шмат гарэлкі і лаецца матам. Джон Кол агучыў дэталі перамоў з Лукашэнкам, а Меланія Трамп злавіла дыктатара на хлусні. Тое, як себе паводзіць Лукашенко з пункту гледжання таго амплуа, які ён прыняў для перамоў з амерыканцамі. Пагрозы спецслужбаў і праплочаныя аператары. Беларусы не спужаліся і масава святкавалі Дзень волі. Всім тым, хто хоча ідэнтыфікаваць альбо фіксаваць беларусаў з кепскімі мэтамі, трэба сказаць. Ёсць адмыслова абучаныя людзі, якія зафіксуюць саміх гэтых таварышаў. І ў Беларусі, і за мяжой. Вазы, песні і аўтамат. Як Лукашенко з'ездзіў да свайго сябра Кіма ў Паўночную Карэю? Ён быў у захапленні. Там бачна, што чалавек захаплення ад таго, што ён пабачыў. Пабываў у краіне, якая сапраўды для яго цікавая. Пасярэдніцтва амерыканцаў дае плён. Прэм'ерка Літвы заявіла пра гатовасць да сустрэчы Менск-Вільня на ўзроўні намеснікаў міністраў замежных справаў. Лукашенко вялікімі крокамі ідзе да сваіх мэтаў. У інтэрв'ю Financial Times спецпасланнік Трампа Джон Кол не выключыў запрашэнне беларускага палітыка ў Белы дом ці рэзідэнцыю Мар-а-Лага. У якасці лыжкі дзёгцю Кол апублічыў непрыемныя дэталі паводзінаў Лукашэнкі падчас перамоваў, а Меланія Трамп злавіла дыктатара на хлусні. Юлія Цяльпук працягне. Вашынгтон патрабуе вызвалення палітвязняў, Менск чакае адмены санкцыяў. Гандляванні ідуць за зачыненымі дзвярыма. Лукашенко прызнаваўся журналістам. Я понимаю, что мы не даем больше информации не по-американски. Трамп, мне чем он нравится, он не дипломат. Он как думает, так и говорит. Что там обсуждали с Путиным, он день молчит, потом все это вывалит. Дэталі менскіх перамоваў выдаў спецпасланнік Трампа Джон Кол. Публікацыю ягонага выступу ў інстытуце Маккейна ад 12 сакавіка прытрымалі, пакуль 250 палітвязняў выйшлі на волю ў абмен на частковую адмену санкцыяў ЗША. Кол прызнаў, што падчас свайго першага візіту падыгрываў Лукашэнку, які наракаў на еўрапейцаў. Я прашу прабачэння за лексіку, але я сказаў яму: так, яны купка з цыкуноў, і з гэтага моманту ён быў у мяне ў кішэні. Ён любіць лаяцца, таму ты лаешся ў адказ, і мы выдатна паладзілі. Мы праседзелі 5 гадзінаў, і ён увесь час гаварыў. Пасланнік Трампа летась ужо казаў, што за дзелавым абедам у Менску было шмат гарэлкі. Цяпер распавёў, як амерыканцаў схілялі піць на роўных. Лукашенко падымаецца, вядома, на стале гарэлка і ўздымае тост за прэзідэнта Трампа. Хлопцы з дзярждэпу даюць мне знак: ты мусіш выпіць за яго. Я падымаюся і прамаўляю тост у адказ. І тут пачаліся гэтыя бясконцыя тосты. Калі ён на мяне не глядзеў, я проста выліваў гарэлку на падлогу. Лукашэнкаўскія прапагандысты не акцэнтавалі ўвагу на выказваннях амерыканскага пасланніка. Сярод нямногіх выказаўся дарацца пасланнік амбасады Беларусі ў Расіі Александр Шпакоўскі. Маўляў, Кол не сказаў нічога новага, а ягоны пераможны тон адпавядае аўдыторыі інстытуту Маккейна і палітычным задачам. У ЗША наперадзе прамежкавыя выбары ў Кангрэс, і трампісты сустракаюцца з крытыкай з розных бакоў. У гэтай сувязі сам факт перамоваў з Менскам ім неабходна інтэрпрэтаваць як поспех. Дырэктар нацыянальнай бібліятэкі і дэпутат палаты прадстаўнікоў Вадзім Егін у размове з прапагандыстам Азаронкам высунуў тэзу, што Кол спрабаваў ціснуць на Менск, паколькі перамовы для яго ідуць складана, і назваў выказванні спецпасланніка праяваю амерыканскага снабізму. Президент очень тяжелый для них переговорщик. Это человек, уверенный в себе. Это лидер, которому не от Америки надо что-то, а Америке от него надо что-то. Не ими поставлено. И нужно и его экспертное мнение,
и важна позиция Беларуси в регионе, и нужен белорусский калий. Зусім іншыя акцэнты ў прамове Джона Коула пачуў амерыканіст Антон Пянькоўскі. Коул распавядае амерыканскай аўдыторыі пра рэальны стан перамоваў і пра манеру рэжыму іх весці. Яны не купляюцца на гэтую вось гульню, на гэта яго амплуа, на гэтую вось ролевую мадэль, якую ён для сябе прымяняе. То есть гэтага радушнага гаспадара, які там п'е і гэтак далей. Перамовы такого ўзроўню па такім сур'ёзным тэмам так не вядуцца. Вось. І тое, што гэта падкрэсліваецца, гэта просто кідаецца в вочы, і яны бачаць, што гэта ненармальна. Вашынгтону цікавыя канкрэтныя крокі Лукашэнкі ў абмен на канкрэтныя саступкі і нічога лішняга. Нават крытыку беларускай апазіцыі амерыканскі бок спрабаваў сцішыць, каб не заміналі працэсу, узгадваў Коул. ЗША таксама далі Лукашэнку ведаць, што сочаць за ягонымі інтэрпрэтацыямі і хлуснёю адносна перамоўнага працэсу. Чтобы не заподозрили потом меня, что я врал или где-то что-то там вилял, крутил и так далее. Падчас сустрэчы з прапагандыстамі Лукашенко заяўляў, што першая лэйдзі ЗША звярнулася да яго па дапамогу ў вяртанні з Расіі вывезеных украінскіх дзяцей. У інтэрв'ю Breitbart News Меланія зняпраўдзіла гэтыя словы. Сцверджанне спадара Лукашэнкі пра тое, што я звярталася да яго па дапамогу ў сувязі са спробамі аб'яднаць украінскіх і расійскіх дзяцей з іхнымі сем'ямі, ёсць і лжывым, і беспадстаўным. На сённяшні дзень усе перамовы і ўзаемадзеянні ў гэтай справе вяліся выключна маім упаўнаважаным прадстаўніком і мною асабіста, наўпрост з украінскімі і расійскімі афіцыйнымі асобамі. Унутры Беларусі ці для аўдыторыі так званай постсавецкай прасторы беларускі ўзурпатар неаднаразова выдумляў ці хлусіў дзеля фармавання свайго палітычнага іміджу. У стасунках з ЗША такія фэйкі могуць мець адваротны эфект. Пра хлусню Лукашэнкі даведаўся ўвесь свет. Дональд Трамп і амерыканцы гэта на бягучы момант ледзь не адзіныя такі буйны ўрад, які гатовы размаўляць з Александром Лукашенко. Калі мы там не бярэм Кітай і Расію, з якімі час ад часу таксама складаныя стасункі. І пэўная іерархія, хто ў гэтых стасунках галоўны, хто можа себе штосьці дазваляць, а хто не можа себе дазваляць. Я лічу, што Александр Лукашенко дакладна разумее. Прэсавая сакратарка дыктатара Наталья Эйсман заявіла, што ўжо сёлета Лукашенко можа асабіста сустрэцца з гаспадаром Белага дому. А вось той жа Джон Коул пакуль з асцярожнасцю кажа пра такую сустрэчу. Маўляў, наперадзе яшчэ шмат працы. Юлія Тельпук, Белсат. Александра Філіпенка, палітолог, амерыканістка з намі на відэасувязі. Александра, добрый вечер. Дзякуй вялікі, што далучыліся да нашага эфіру. Спасибо большое за приглашение. Скажите, навошта Джон Коул увогуле агучваў всю гэтую інфармацыю пра гарэлку і пра гэтыя закулісныя перамовы? Бо, напэўна ж, ведаем пра тое, што Лукашенко можа псіхануць, можа разлавацца, гэты трэк па вызваленню палітвязняў можа хутка скончыцца. Ваше меркаванне? Все-таки мы видели, как разные спецпосланники Дональда Трампа, и те, которые отправляются в Россию, и те, которые отправляются в Беларусь, постоянно привозят какие-то невероятные истории, как раз про замечательные встречи, как их встречают. Кто-то рассказывает про чебуреки, кто-то про горилку, действительно, собственно говоря, здесь есть такое поле для обсуждения. Но это все, конечно, такая пыль, туман, который напускается в связи с различными визитами, в связи с различными встречами. Но сама основа, само содержание этих встреч, конечно, очень далеко от тех прекраснодушных заявлений, которые параллельно делаются. Как все прекрасно друг к другу относятся, как все просто, счастливо встречаться, буквально. Именно это послание нам передают постоянно. Но что внутри, что в подтексте находится, это, конечно, гораздо важнее. Наверняка Дональду Трампу и Белому дому передаются в мельчайших подробностях абсолютно все, каждая секунда этих встреч. Но цели, другое дело, что цели здесь несколько иные, нужно сказать, и нужно отдавать себе в этом отчет и честно об этом говорить, что, конечно, для Дональда Трампа цель освобождения политзаключенных – это не главная цель, это бонус, это дополнительный бонус, который происходит и который заносит Дональд Трамп и его администрация, скажем так, в актив Дональда Трампа в
список тех дел, которые приближают его, там, я не знаю, к Нобелевской премии мира или к какому-нибудь еще гуманитарной награде какой-то мировой. Но в любом случае, для Дональда Трампа это скорее все, что касается политзаключенных, все, что касается освобождения людей, это скорее дополнительный бонус, который он получает в связи с общением с Александром Лукашенко в том числе. Ну, нужно сказать, что администрация Трампа неоднократно показывала и говорила и на протяжении первого срока, и на протяжении второго срока, что отношения нужно выстраивать абсолютно со всеми лидерами всех стран, даже если это диктаторы, даже если это такие рокетмены, как, например, Ким Чен Ын и так далее. Ну вот, тем более, кстати говоря, особенно, мне кажется, важна в этой связи встреча Александра Лукашенко с Ким Чен Ыном и все эти подарки в виде автоматов. Это все действительно очень важно, потому что ведь Дональд Трамп изначально выстраивал отношения с Северной Кореей, которые сейчас абсолютно разладились. Так что здесь нужно сказать, что действительно подтекст гораздо важнее, чем то, как благостно описываются эти встречи и на государственном пропагандистском телевидении, и в США тоже. Калі Джон Кол кажа, што Лукашэнку напужалі падзеі ў Іране і Венесуэле, і што яму трэба быць вельмі асцярожным, каб не сядзець за адным сталом з кепскімі хлопцамі. Што гэта на практыцы значыць? Ну, это, конечно, такое тоже очень дружеское, очень осторожное предупреждение в том числе. Ну, с одной стороны, США хотят предупредить, что, ну, действительно, конечно же, Александр Лукашенко волен действовать так, как он считает нужным, но все-таки нужно прислушиваться к тем сигналам, которые идут из Вашингтона. Поскольку мы понимаем, что Вашингтон имеет свое представление о том, какую роль Александр Лукашенко играет в войне в Украине. Ну, то есть не он сам, а то, что он может передавать в Москву, в том числе учитывая войну в Украине. Действительно, в Вашингтоне есть такое представление, что через Александра Лукашенко можно передавать какие-то сведения, какую-то информацию, какие-то предложения, которые иначе в Кремле не услышат. И при этом мы понимаем, что для этого Александру Лукашенко нужно быть близким, в том числе и с так называемой осью зла, скажем так, с тем же Владимиром Путиным и с другими лидерами, в том числе и иранскими, вполне возможно, и северокорейскими в том числе. Но при этом Вашингтон отправляет сигнал: пожалуйста, при этом будьте осторожны, не забывайте, что может произойти практически с любым лидером любой страны, ну, особенно если мы берем в пример Венесуэлу, Николаса Мадуро, который находится сейчас в тюрьме в Нью-Йорке. Да рэчы, акурат зараз у гэтыя дні пачаўся суд над Николасом Мадуро ў Нью-Йорку, і, напэўна, гэта інфармацыя таксама падточвае Александра Лукашэнку дзесьці. Разам з тым, Меланія Трамп злавіла Лукашэнку на хлусні і зрабіла гэта публічна. Александра, як вы лічыце, навошта ввогуле першая ледзі ЗША рэагуе на словы нейкага там кіраўніка, хай сабе далёкай Беларусі, і ввогуле нешта каментуе? Ну, она скорее реагирует на то, что касается ее. Любое упоминание Мелании Трамп, любое упоминание первой леди США, вот здесь, конечно же, ее пресс-служба реагирует сразу. И это и не имеет значения, кто об этом говорит. Неважно, если об этом говорит человек, ну, по крайней мере, который упоминается в том числе в каких-то твитах, ну, точнее, в сообщениях в Truth Social, социальной сети Дональда Трампа, самим Дональдом Трампом, президентом США. Ну, а мы помним все эти сообщения, ну и тоже кадры, которые вы только что показывали, кадры, которые были с Александром Лукашенко, как он торжественно подписывает письмо, соглашаясь присутствовать на Совете мира Дональда Трампа и вступить в этот Совет мира Трампа. Конечно, Мелания Трамп на это реагирует. Она реагирует на вещи, которые связаны с ее персоной. Здесь не имеет значения, кто это, Лукашенко или не Лукашенко. Это ее персона, это касается ее личной деятельности. И, конечно же, учитывая, что Мелания Трамп все-таки выступает, если она политически как-то появляется, она появляется только по гуманитарным вопросам. Вот вы сейчас показываете кадры, это Генассамблея ООН, она председательствовала от США на Генассамблее ООН, и позади нее сидит посол США в Генассамблее ООН, бывший сотрудник администрации Дональда Трампа. И, собственно, Мелания Трамп присутствует всегда на политической арене только с гуманитарными вопросами. И уж она точно не позволит, чтобы как-то умалялись, так
так скажем, ее заслуги в каких бы то ни было гуманитарных темах. Вось менавіта гэты выпадак, калі Меланія узгадвае Лукашэнку і, спасылаючыся на ягоныя словы, зняпраўджвае іх, фактычна прызнае ў тым, што Лукашенко схлусіў, так? Ці гэта інфармацыя можа нейкім чынам паўплываць на самога Дональда Трампа, разлаваць яго і фактычна скруціць гэтыя далейшыя перамовы з Лукашэнкам? Ну, в любом случае, конечно, это плюсом не является, безусловно, для каких-то взаимоотношений, каких-то контактов между Минском и Вашингтоном. Хотя эти контакты усиливаются, как мы видим сейчас, но мы понимаем, нужно тоже понимать, что действительно в Белом доме есть вот это четкое представление о том, что можно воздействовать через Александра Лукашенко, ну вот на ту самую ось зла. Ну, мы вот всегда думаем про Владимира Путина в первую очередь, ну вот посмотрите встречу с Ким Чен Ыном. То есть вот через него можно воздействовать. Есть прекрасная возможность, с одной стороны, как будто бы одной рукой снимать санкции с Беларусь-Калия, но при этом без Европы это снятие санкций не так работает. Ну каким образом, как доставлять? Через Россию и Аляску разве что. Но тем не менее Калий США покупают у Канады, и уж американские фермеры и канадские фермеры связаны годами сотрудничества, и точно американские и канадские фермеры не будут в угоду каким-то политическим интересам брать и внезапно начинать все покупать у Беларуси. Поэтому, соответственно, мы понимаем, что это только первый шаг для того, чтобы добиться дальнейшего снятия санкций. Необходимо, чтобы США договаривались уже, в свою очередь, с Европой. То есть сейчас это для США такой удачный момент. И, конечно, любая вот эта соломинка, любой дополнительный негатив какой-то, ну, может сказаться и на дальнейших переговорах. Падчас візіту Лукашэнкі ў Паўночную Карэю, у тым ліку ягоная прэс-служба спасылалася на тое, што лідары абедзвюх краінаў абмяркоўвалі стасункі з амерыканскім бокам. Александр, на ваш погляд, ці мог Вашынгтон нейкім чынам праз Александра Лукашэнку, ведаючы пра ягоны візіт у Паўночную Карэю, у Пхеньян, перадаць нейкую інфармацыю, данесці нейкую інфармацыю? І калі так, то што? Именно так, вот именно это и кажется. С одной стороны, может показаться, вот Александр Лукашенко, он всячески показывает, что он и в США буквально уже одной ногой летит, уже просто вот он собрался и уже прям вылетает в США. Потом, правда, выясняется, что, ну, наверное, как-то это не совсем так, но тем не менее вот такие заявления делаются. И вот он в Северную Корею летит, и со всеми он общается, и прочее. Но все-таки, мне кажется, важно понимать, что, безусловно, сейчас все вопросы снятия санкций – это только первый этап, это только начальный первый этап. Без снятия санкций Евросоюзом невозможно говорить о том, что ситуация кардинальным образом меняется. Поэтому сейчас это не то, что Александр Лукашенко освободился от санкций и как бабочка полетел по всему миру и готов просто встречаться с кем угодно. Нет, все-таки кажется, что вот это отсутствие контактов США с Северной Кореей сейчас, полное отсутствие. Давайте вспомним первую администрацию Дональда Трампа. Переписки, чуть ли, как это назвали в США, любовные письма между Ким Чен Ыном и Дональдом Трампом. Сейчас ничего подобного нет. А при этом Азиатско-Тихоокеанский регион – это тема очень важная для Дональда Трампа. Особенно учитывая то, что Китай готовится к 27 году, там столетие китайской армии, и там заседание Компартии. Там много всего интересного. Так что контроль нужно держать. И вот этот контроль может, точнее, информация действительно может передаваться в том числе и через Александра Лукашенко. Наколькі блізка, на ваш погляд, могуць зайсці стасункі паміж Вашынгтонам і Менскам з цягам гэтага года? Ну, конечно, с Дональдом Трампом делать, как что-то загадывать, это только мы с вами должны взять Таро, я не знаю, кофейную гущу. Это гиблое дело что-то загадывать с Дональдом Трампом. Но, тем не менее, конечно, Дональд Трамп хотел бы в первую очередь, чтобы Александр Лукашенко сыграл важную роль в окончании, в договоренностях, в окончании войны в Европе. Ну, хотя бы прекращение огня, если не заключение мирного договора. Мы видим, как Кремль совершенно не собирается ничего
его заканчивать, как Кремль постоянно все обещает и кормит завтраками американскую сторону. Ну вот в Белом доме, еще раз возвращаясь, тут это именно мнение Белого дома. Это важно подчеркнуть, что можно воздействовать через Минск, соответственно, на Москву. Дональд Трамп, конечно, вероятно, будет усиливать взаимоотношения, но все-таки только после промежуточных выборов, потому что, судя по всему, Дональд Трамп не верит в возможность заключения мира, возможность окончания военных действий в Европе до промежуточных выборов в США, до 3 ноября, но поэтому вот где-то во второй половине осени, вот тогда уже можно будет говорить, может быть, про какие-то более близкие отношения, какие-то действительно встречи или встречи на полях, может быть, каких-то даже мероприятий Дональда Трампа и Лукашенко. Будзем абавязкова сачыць за развіццём гэтых падзеяў. Вялікі вам дзякуй за гэтую размову. Александра Філіпенка, палітолог-амерыканістка, была з намі на відэасувязі. Жыве Беларусь. Цягам гэтага тыдня ў дзесяткіх гарадоў па ўсім свеце беларусы адзначалі Дзень волі. Фінальным пунктам стала масавае шэсце ў Варшаве, падчас якога ўжо традыцыйна разгарнулі 330-метровы бел-чырвона-белы сцяг. Як гэта было у наступным матэрыяле. Я вельмі веру, мої дороженькі, что вельмі хутка мы с вами сустрэнемся не через эту камеру, а на улице, на площади той незалежности. И у нас будет лунать вот такий стяг на самой высоте. Я вас всех кохаю. Заўсёды стараюся быць з тымі, хто змагаецца за свабоду. Такі жэст салідарнасці калісьці для нас быў вельмі важным, калі мы змагаліся за свабоду Польшчы. Сёння мы разам з тымі, хто змагаецца за такую ж свабоду. На сувязі Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету «Лідар НАО». Добрый вечер. Добрый вечер, вітаю вас, вітаю гледачоў. Спадар Павел, адметнасць сёлетняга свята, на мой погляд, палягае ў тым, што яны расцягнуліся фактычна на ўвесь тыдзень, але самае галоўнае, што ў акцыях і шэсцях, прымеркаваных да Дня волі, узялі ўдзел досыць вялікая колькасць ужо былых палізняволеных пасля вялікага перапынку. А што б вы адзначылі? Мне здаецца, што даволі шмат людзей прыйшло, больш нават, чым у мінулым годзе. Мне уяўляецца, што тыя захады, якія робіць рэжым, мы чулі з вами заяву так званага следчага камітэта з пагрозамі да удзельнікаў, ужо працуюць у меншай ступені. Бо мінулы раз мы сапраўды перажывалі, як арганізатары гэтага шэсця, і ведаць, што і працаваў гэтым разам аргкамітэт на чале з Паўлам Северынцам, перажывалі, ці людзі адгукнуцца, бо ведаем, што хацелі бы прыйсці, але ўсё ж такі людзі апасаюцца крымінальных справаў і пазней канфіскацыі маёмасці ў Беларусі. Але тут мы пабачылі, што ўсё ж такі мы адталкнуліся ад гэтага ніжняга парога, і людзей прыйшло значна больш, была вельмі добрая атмасфера, былі усмешкі на тварах, была добрая рэакцыя на выступоўцаў, як на пачатку мітынг быў, як і пасля ўжо завяршальны, фінальны мітынг. Так што мне падаецца, што не так ужо эфектыўна працуюць гэтыя ўсе пагрозы з боку рэжыма да удзельнікаў падобных мерапрыемств. Але чаму так званыя следчыя, увогуле спецслужбы Беларусі працягваюць гэтыя пагрозы на адрас нібыта ад акцыі ў Варшаве ці ў Вільні, там лясніцы рэжыму Менску? Вы ведаеце, мы вельмі часта займаемся самакрытыкай, кажам, што ад нас нічога не залежыць, што мы ні на што не ўплываем, але мы ўплываем, і ад нас шмат што залежыць. Залежыць ад таго, наколькі мы актыўныя, наколькі мы эфектыўныя, наколькі мы таксама можам
быць публічнымі. І вось калі выходзіць такая колькасць людзей, а прыходзяць таксама польскія палітыкі, напрыклад, на афіцыйным мерапрыемстве, якое ладзілася дзень да марша, прысутнічаў дзяржсакратар міністэрства замежных спраў Польшчы. На мерапрыемстве учора дэпутат Еўрапарламента, кіраўнік групы сяброўства, сенатар, былы міністр замежных спраў маршал Сейма Схітына, была Лымковска, спадарня дэпутат Сейма. І гэта бачыць і палітыкі. Значыцца, калі яны будуць прымаць рашэнні ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі, па падтрымку нашых дзеянняў, яны будуць, безумоўна, гэта ўлічваць. Мне падаецца таксама важным тое, што прагучала на мерапрыемстве з удзелам менавіта дзяржсакратара МЗС Польшчы. Па-першае, МЗС Польшчы ўжо чарговы раз сумесна з аб'яднаным пераходным кабінетам. Гэта была сумеснае менавіта мерапрыемства, зладзіў афіцыйную частку і канцэрт, і пазней прыём з нагоды Дня волі. Гэта як дыпламатычнае мерапрыемства, гэта палітычны месседж рэжыму. І яшчэ больш, дзяржсакратар МЗС Польшчы Барташэўскі сказаў аб важнасці інстытутаў, аб'яднанага пераходнага кабінета, як інстытута, вакол якога варта аб'ядноўвацца пры разуменні таго, што ў людзей могуць быць розныя погляды, розныя меркаванні, можа быць крытыка, але інстытуты, ён падкрэсліў, адыгрываюць вельмі важную ролю. Ён узгадаў тое самае, як было ў Польшчы у часы, калі функцыянаваў урад на выгнанні. Я б тут дадаў таксама і каранцыйную раду, бо адбудуцца выбары ў каранцыйную раду. І менавіта каранцыйная рада з'яўляецца тым унікальным месцам, інстытутам, дзе могуць аб'ядноўвацца людзі і, перамагаючы, пазней рэалізоўваць сваю стратэгію, аб'ядноўваючыся ў большасць у каранцыйнай рады. Гэта класіка дэмакратыі. Нічога іншага не прыдумана ў еўрапейскіх і сусветных дэмакратах. І варта гэта прасоўваць і падтрымліваць. Зрэшты, ужо вельмі хутка дадзім акурат слову прадстаўніку віцэ-міністру замежных спраў Польшчы, бо акурат вот на гэтым тыдні споўнілася 5 год, як журналіст Анджэй Пачобут знаходзіцца за кратамі ў Беларусі, і польскія ўлады рэгулярна заяўляюць, што працуюць над яго вызваленнем, і пра кантакты заяўляў і Лукашенко, але пакуль прагрэсу ў гэтай справе не назіраецца. Пра тое, ці ідуць перамовы паміж Варшавай і Менскам, мы запыталіся віцэ-міністра замежных спраў Польшчы Владыслава Барташэўскага. Давайте паслухаем. Няма афіцыйнага дыялогу з рэжымам Лукашэнкі, ёсць кантакты рабочыя. Але сярод іншага мы настойваем на вызваленні палітвязняў і стараемся весці перамовы на гэтую тэму. Але мы не падтрымліваем нармальных кантактаў з рэжымам. Заўсёды ёсць каналы для абмену інфармацыі і дамовы, і часам удаецца трохі вязняў адтуль забраць. І гэта трэба з кімсьці каардынаваць. Спадар Павел, ёсць меркаванне, што цяпер польскі бок, скажем так, старается, намагается лишний раз не агучваць інфармацыю пра Анджэя Пачобута. Маўляў, каб Лукашенко не патрабаваў ад Варшавы што заўгодна за вызваленне журналіста, каб не падвышаць гэтыя стаўкі. Што вы думаеце на гэты конт? Я думаю, што польскі бок вельмі моцна разлічвае на намаганні амерыканскага боку спадара спецпрадстаўніка прэзідэнта Трампа Джона Коула, які неаднойчы уже, наколькі я ведаю, падымаў гэтае пытанне падчас сустрэчаў з Лукашэнкам, прадстаўнікамі рэжыму Лукашэнкі. Але менавіта рэжым Лукашэнкі, КДБ, ці ён асабіста выкрэслівае яго прозвішча з лісты тых асобаў, якія маглі бы выйсці на свабоду. Бо Лукашенко разглядае справу Анджэя Пачобута ў нейкім сэнсе асабістую, але з іншага боку, што для яго галоўнае, гэта інструмент шантажа. Шантажа ў бок Польшчы дзеля таго, каб дамагчыся палітычных перамоў. Тое самае ён ажыццяўляе ў бок Літвы. Паглядзіце, арышт гэтых фураў, якія знаходзяць на тэрыторыі Беларусі, пазней выкарыстоўваўся Лукашэнкам, каб дамагчыся менавіта палітычных дыялогу. Такі самы метад праз Анджэя Пачобута, і не толькі яшчэ знаходіцца ў вязніцы ў Беларусі і грамадзянін Польшчы Гавал, ён спрабуе выкарыстаць дзеля таго, каб дамагчыся ўзроўня сустрэчаў, напрыклад, палітычных кансультацый намеснікаў міністра замежных спраў, альбо прыезд у Мінск кіраўніка парламента Польшчы, альбо міністра замежных спраў Польшчы. Такія чуткі таксама ходзяць. Але тут трэба зразумець, што сам факт прыезду нават высокапастаўленай асобы ў Мінск не задаволіць Лукашэнку. Яму патрэбна будзе першае прызнанне яго ў якасці прэзідэнта, а ён не прызнанне яго ў якасці прэзідэнта, а ён такавым не з'яўляецца, і каб Польша ініцыявала зняццё санкцый з рэжыму Лукашэнкі, бо эканамічная сітуацыя становіцца ўсё больш і больш напружанай. Яму вельмі залежыць на развіцці эканамічных адносінаў з Еўрапейскім Саюзам. Гэта мінімум тое, што бы хацеў атрымаць Лукашенко.
Ну і на гэтым тыдні акурат зрабілася вядома, што з рэжымам Лукашэнкі афіцыйныя кантакты падтрымліваюць не толькі Злучаныя Штаты Амерыкі. Менск наведаў прадстаўнік ураду Нямецчыны Беньямін Вальтер. Летась яго прызначылі афіцыйным прадстаўніком Міністэрства замежных справаў гэтай краіны ў справах Беларусі. Вядома, што ён правёў некалькі сустрэчаў. З ім былі сустрэчы, і на якія тэмы пра гэта невядома. Амбасада ФРГ падзялілася толькі жартаўлівым відэа, як дыпламат знаёміўся з Беларусю. Давайте паглядзім і вернемся на нашу размову. Спадара Павела, якія інтарэсы могуць быць у Нямецчыны, вось, улічваючы гэты візіт? Пра што магло весціся гаворка ўвогуле? Я ведаю асабіста гэтага дыпламата. Некалькі тыдняў таму назад мы сустракаліся разам з кіраўніком Коордынацыйнай рады Беларусі Артёмам Бруханом у Міністэрстве замежных спраў Германіі на ўзроўні дырэктара, палітычнага дырэктара, які адказвае за супрацоўніцтва з нашым рэгіёнам, і гэты дыпламат прысутнічаў падчас гэтай сустрэчы. Я скажу, як ужо дасведчаны дыпламат, амбасадар, гэта тэхнічны ўзровень, гэта дэск-офіцер. Гэта адказны малодшы супрацоўнік Міністэрства замежных спраў за адносіны з Беларусю. Такія супрацоўнікі ёсць ва ўсіх Міністэрствах замежных спраў па канкрэтных краінах. Яны прызначаюцца. Таксама ёсць у МЗС Беларусі менавіта на ўзроўні аташэ ці там трэцяга сакратара, можа трошкі вышэй дыпламат, які адказвае за адносіны з канкрэтнай краіны. Але яго адказнасць заключаецца ў тым, што ён рыхтуе адпаведныя дакументы, ён выконвае тыя даручэнні, якія дае палітычнае кіраўніцтва на ўзроўні начальніка аддзела, пазней дырэктара дэпартамента альбо намесніка міністра замежных спраў. Таму гэта, яшчэ раз, тэхнічны візіт. Гэта хутчэй азнаямленне, я думаю, з дзейнасцю амбасады, бо амбасада Германіі знаходзіцца пастаянна пад прэсінгам спецслужбаў Лукашэнкі, мы пра гэта ведаем. Магчыма, у яго адбылася сустрэча міністра замежных спраў, але это быў вельмі нізкі ўзровень. Можа, у нейкім сэнсе гэта была спроба атрымаць нейкую інфармацыю ад Мінска, але яна не ўплывае на палітычныя рашэнні Германіі. Мы ведаем пра тыя кантакты, якія зараз ініцыюе рэжым Лукашэнкі з іншымі еўрапейскімі сталіцамі, і камунікуючы з нашымі партнёрамі, калегамі ў гэтых сталіцах, мы перадаем таксама нашую пазіцыю. Наша пазіцыя звязана з тым, што калі Лукашенко хоча мець адносіны з Еўрапейскім Саюзам, ён спачатку павінен пачаць дыялог з беларускім грамадствам, з дэмакратычнымі сіламі. Таксама у нас ёсць пазіцыя наконт таго, павінен зрабіць Лукашенко для дэкрыміналізацыі грамадска-палітычнага жыцця ў Беларусі. Гэта падрыхтаваны дакумент праваабаронцамі беларускімі, нашай камандай Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. І гэты матэрыялы мы перадаем таксама нашим партнёрам. І гэтыя дакументы, я думаю, з'явяцца на стале як міністра Рыжынкова, так, я думаю, і самого Лукашенко. Спара, Павел, хацелася б яшчэ одну тэму закрануць у сённяшнім нашым эфіры, бо роўна год таму, дзень волі, знікла Анжэліка Мельнікава. На мінулым тыдні акурат з'явіліся фотаздымкі экспікеркі Коордынацыйнай рады з мацоўні ў Менску, што выклікала новую хвалю здагадак наконт ейнага таямнічага знікнення. І калі здымкі рэальныя, то яны паказваюць звычайнае жыццё Мельнікавай у Беларусі, а значыць, падмацоўваюць версію яе супрацы са спецслужбамі Лукашэнкі. Сваім меркаваннем пра такі сцэнар з парталам Цэнтра Еўропы падзялілася былая афіцэр контрвыведкі Агентства ўнутранай бяспекі Польшчы Анна Грабоўская-Сівец. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Я не ведаю, як яна паводзіла сябе ў кантактах з іншымі супрацоўнікамі Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Аднак сам факт, што яе прынялі ва ўпраўленне, што яна адпавядала ўсім крытэрам і паднялася там так высока, можа сведчыць пра тое, што беларускія спецслужбы вельмі добра яе да гэтага падрыхтавалі. Тое, што яе вывезлі з Польшы, што гэта адбылося раптоўна, нечакана, нават з намёкам на выкраданне, выглядае даволі адчайным крокам службаў, а значыць, праявай нейкай формы крызісу ў супрацы паміж беларускімі спецслужбамі і Мельнікавай. Цяпер раптам высвятляецца, што яна не знікла, а просто выехала. Спадара Павел, як пракаментуеце гэтую заяву? Гэта каментар эксперта, гэта не пазіцыя афіцыйная. Я быў трошкі здзіўлены некаторымі момантамі гэтага інтэрв'ю. Дарэчы, дзякую вялікі Белсату. Я даў інтэрв'ю таксама гэтаму парталу і бліжэйшым часам, спадзяюся, яно
з'явіцца, і гледачы і чытачы змогуць яго прачытаць. Ну, па-першае, мы знаходзімся на вайне. Супраць нас, я кажу пра аб'яднаны пераходны кабінет, Координаційную раду і канкрэтна Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, вайну вядуць 3 спецслужбы Лукашэнкі. Гэта КГБ, гэта ваенная выведка ГРУ Міністэрства абароны, і гэта выведка Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі. Военная выведка наведывали 2 офицеров военной выведки курсы польской мовы поверхам ніжэй, там, где находится Народное антыкрызіснае управление. Так само супраць нас воюют и российские спецслужбы. Например, офицер военной выведки ГРУ Министерства обороны России приходил в офис брать у меня интервью, а позднее он был затрыманы польскими спецслужбами, и он усталявал место моего проживания в Варшаве. Так что я уже не кажу, что КДБ не спыняется, и зараз ведется криминальная справа военным прокурором Польши, Варшавской окружной прокуратуры по факту спробы вербовки не меньше, чем 15 супрацоўнікаў нашей команды и членов коалиции «Латушка рух» и «За свободу». Тому, калі мы робим нейкие высновы оценки, давайте з гэтага заходить. И мы, зразумела, тут можем различивать только и выключно на дзейнасць и дапамогу контрвыведки Польши альбо іншых европейских краінаў, где мы находимся. У нас нема права ствараць ни выведки, ни контрвыведки. Это все будет порушением дзеючага законодаўства. Давайте не будем забывать, что и кабинет, и Координаційная рада, и НАУ признаны экстремистскими и террористычными организациями. Так что яны тут але ці вы верыце ў версію тое, што спадарня Мельнікава знаходзіцца ў Беларусі? Я маю на ўвазе перадусім гэтае пытанне. Я бачыў гэты здымак, мы бачым з вами толькі здымак. Цікава, што пасля майго інтэрв'ю Белсат у ранішняй праграме фактычна гэты здымак трапіў у адрас Балаганова, вядомага блогера Рыкава, ва Украіну. Даслоўна 2 дні пасля таго, як я даў інтэрв'ю Белсату, дзе я прывёў менавіта адказ прокурора, нацыянальнага прокурора Польши аб тым, што Анжэліка з'яўляецца пашкадаванай асобай у гэтай справе, што ажыццяўляюцца актыўныя дзеянні, каб знайсці месца яе знаходжання. І справа ідзе па артыкулу 189 параграф 1 крымінальнага кодексу Польши. Гэта прымусовае фактычнае пазбаўленне волі канкрэтнай асобы. Ну вось ёсць зачэпка. Вось паказалі фотаздымак. Чаму пракуратура не высвятляе і чаму ўвесь гэты год яна не высветліла ў Менску, яна ці не? Ну гэта ж, ну што не працуе контрвыведка, Я думаю, что працуюць. Мы не з'яўляемся бокам у гэтай справе. Там было афіцыйна нам паведамлена, што мы, на жаль, не можем, польскі бок, прадставіць вам дакладную інфармацыю, якія дзеянні ажыццяўляюцца і што нам вядома. Таму нам даюць, так скажем, толькі частку інфармацыю. Тое, што публічна я пазней магу агучыць, бо я якраз аргументаваў, калі я накіроўваў ліст генеральнаму прокурору Польши, міністру юстыцыі, што нам вельмі важна камунікаваць грамадству. Што ж адбылося з Анжэлікай Мельнікавай, дзе яна знаходзіцца. І цікава, што менавіта пасля гэтай камунікацыі адразу ж з'яўляецца гэты здымак. Ці ён сапраўдны, мы да гэтай пары не ведаем, мы яго бачым. Ці адбудзецца можа нейкае інтэрв'ю ў перспектыве там Маркаву, а чаму яно не адбылося на працягу гэтага года? Ну, дарэчы, а чаму не адбылося? Чаму? Бо ёсць версія пра тое, што, напэўна, калі Мельнікава ў Беларусі, яе не паказваюць па БТ, ну, значыцца, у яе ёсць нейкая дамова са спецслужбамі, каб яе проста не свяцілі, а тут з'яўляюцца гэтыя фотаздымкі. Я адкажу вам пытаннем на пытанне. А ці могла бы агентка КДБ, ці нават афіцер КДБ, напрыклад, дамагацца непрызнання Лукашэнкі ў якасці прэзідэнта і выступаць з гэтай пазіцыяй? Да не, ну сур'ёзна. То есть выступая кіраўніца Координаційнай рады Беларусі на парламенцкай асамблеі Савета Европы і публічна заклікае усе парламенты, парламентарыяў, членаў Савета Европы не прызнаць Лукашэнкі ў 2025 годзе у якасці прэзідэнта, бо гэтыя выбары былі безвыбарамі. Яна прапаноўвае прызнаць Ціхановскую, аб'яднаны пераходны кабінет і Координаційную раду. І гэта трапляе ў рэзалюцыю парламенцкай асамблеі Савета Европы. Я расказваў гэтую гісторыю, што там была памылка на палітычным камітэце з майго боку, калі, напрыклад, прызнанне Координаційнай рады яна не подняла руку и не пропанавала на комитете. Она поздней домоглася, собравши подписы, как это было уписано в резолюцию. Поздней. Калі яна, менавіта яна, разумела, з нашей падтрымкай, домоглася, что Сенат Польши офиційным документом, які опубликованы в офиційных правовых документах парламента Польши, признал Координаційную раду парламенту миграции. Пробачьте, калі б я сидел в Варшаве амбассадором, и такое бы отбылося, я повинен был бы подать у отставку
і іншага не было. Ну, далей, ці магла яна паўплываць на нейкі нашы дзеянні, звязаныя з санкцыйнай палітыкай. Зразумела, мы займаліся пытаннем крымінальнага пераследу Лукашэнкі. І што мы чуем? Што прокурор Міжнароднага крымінальнага суда узбудзіў крымінальную справу супраць Лукашэнкі. Так прабачце, што ж гэта тады за дзеянне агенткі і афіцэра КДБ, якая, напрыклад, магла сарваць паседжанне Коордынацыйнай рады па адказнасці Лукашэнкі ў студзені 2025 года. А яна за свае грошы фінансуе гэтае паседжанне. І прымаецца рэзалюцыя, якая дасылаецца ва ўсе еўрапейскія парламенты. Павел, гэта ўсё не адмяняе таго факту, што Анжэліка Мельнікова знікла з вялізнай сумай грошай 150 тысяч евро. Гэта ўсё не адмяняе фактаў расследавання журналістаў, якія даказваюць пра тое, што яна мела сувязі са спецслужбістам Лабеевым. Па-першае, мы гэта ведаем з расследавання, фактычна мы гэта не маем пацверджання, я не выключаю, што гэта можа быць, я выходжу з фактаў. Я вам называю факты, на якія вельмі цяжка даць адказы, разумееце? Калі і адбылося штосьці дрэннага з Анжэлікай Мельнікавай, то оно магло адбыцца на, можа, апошні час, можа, нейкі месяц перад яе знікненнем, калі яна даведалася, што тая асоба, з якой яна камунікавала, магчыма належыць да спецслужбы. Што тычыцца грошай? Давайте так, гэта ніколі не было фундацыяй Народнага антыкрызіснага ўправлення. Гэта фундацыя кіберпартызанаў. Яны заснавалі гэтую фундацыю. Яна была там старшынёй. Шчыгельскі быў намеснікам старшыні праўлення фундацыі. За некалькі месяцаў да гэтага ён выйшаў з гэтай фундацыі. Таму пытанне па грошах давайте ставіць кіберпартызанам. Я іх вельмі паважаю, вельмі цаню, але гэту адказнасць я не буду браць на сябе, бо мы не кантралявалі ніколі гэтую фундацыю. Чаму так адбылося? Яна прайшла праверку байпола, полиграф, яна прайшла проверку кіберпартызан, яна грамадзянка Польши, давайте не будем забывать, яна прайшла проверку ўсіх спецслужбаў Польши. Вельмі шмат пытанняў хочу яшчэ задаць на гэты конт у тым ліку, спадар Павел. Дзякуй вялікі, мушу вас прерваць, тому што мусім ісці далей, але вялікі дзякуй за ваш каментары. Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, і лідар НАУ быў з намі на відэасувязі. Па ўсіх дыктатарскіх канонах з прафесійна шчаслівымі дзецьмі, песнямі, гіганцкімі вазамі і аўтаматам Калашнікава у якасці падарунка Лукашенка на дзень волі ўпершыню за час свайго кіравання Беларусю здзейсніў візіт у самую закрытую краіну свету, Паўночную Карэю. Як гэта было і чым скончылася ў нашым сюжэце? Ён паляцеў і вярнуцца не абяцаў. 2 дні Лукашэнкі ў КНДР скончыліся пад радасныя крыкі шчаслівых паўночнакарэйцаў. Пад такія ж крыкі, толькі дзіцячыя, першы візіт Лукашэнкі ў Паўночную Карэю і пачынаўся. Вось толькі ў адрозненне ад пуцінскага візіту ў 2024-м сам Кім сустракаць у аэрапорт беларускага госця не прыехаў. У атачэнні сям'і і чыноўнікаў Лукашенко ускладваў кветкі і адвешваў паклоны статуям вялікага кіраўніка і вялікага правадыра. Не такія глыбокія, як прынята ў Карэі, але святочнага настрою гэта дакладна не сапсавала. Туды я паглядзеў за апошнія 10 гадоў быў адзін візіт Сі у 19 годзе, у 24 годзе быў візіт Пуціна, у 19 годзе Кім і Трамп сустракаліся на нейтральнай паласе паміж Карэямі, і Трамп заступіў за мяжу, наступіў на зямлю Паўночнай Карэі. Всё. Ну і Лукашенко вось сёння. Всё. За апошнія 10 гадоў больш візітаў не было. То есть ніякім іншым дыктатарам не цікавы. З вокнаў Мерседеса, вытворчасці нядружалюбнай Нямецчыны, высокаму госцю адкрываліся амаль родныя, чыстыя і шырокія праспекты. З адным адрозненнем ад менскіх. Пхеньянскія былі запоўненыя узрушанымі, шчаслівымі і дысцыплінаванымі паўночнакарэйцамі. Знаете, я вам по-дружески могу сказать, как человек, уже увидевший все в этом мире, вашу страну ждет великое будущее. С этим трудолюбивым, дисциплинированным народом. А за кадрам афіцыйнай хронікі і далей ад цэнтральных вуліц Пхеньяну крыху іншая рэальнасць. КНДР – адна з самых жорсткіх дыктатур у свеце. Такой яе адкрыта называе нават ААН.
Канцэнтрацыйныя лагеры, пакаранне смерцю і прымусовая праца ў невыносных умовах. Яшчэ ў 2024 Упраўленне правоў чалавека Арганізацыі Аб'яднаных Нацый спрабавала прызнаць гэтыя практыкі злачынствамі супраць чалавечнасці. Тая дысцыпліна, якую ён пабачыў, гэтая вонкавая адданасць, яму гэта вельмі спадабалася. Ён быў у захапленні. Там бачна, што чалавек захаплення ад таго, што ён пабачыў. Пабываў у краіне, якая сапраўды для яго цікавая. Але ў сценах пхеньянскага палацу спорту была святочная атмасфера. Два лідары у вялізных мяккіх фатэлях і старанна падабраны рэпертуар. У выкананні карэйскіх артыстак прагучалі такія родныя і да болю 2020 года знаёмыя песні. У 2024 двух падлеткаў прыгаварылі да 12 гадоў катаржных працаў за прагляд замежных, у тым выпадку паўднёва-карэйскіх кліпаў. Звычайныя жыхары паўночнай Карэі пазбаўленыя права слухаць замежныя песні або глядзець фільмы ці серыялы. За распаўсюд замежнага кантэнту ў КНДР прадугледжана пакаранне аж да вышэйшай меры. Летась уцекачы з КНДР сцвярджалі, што людзей там каралі смерцю за звышпапулярны серыял «Гульня ў кальмара». Для беларускай дэлегацыі падрыхтавалі не крымінальную справу, а падарункі. Паводле ўсходняй традыцыі дарагія і бессэнсоўныя. Беларускія гасцінцы больш практычныя. Ад айчыннай мадыфікацыі аўтамата Калашнікова Все правильно. Да богатого продуктового набору. Это наши продукты. Последний вариант, самые современные. На вечеры падчас грандыёзнага прыёму беларускіх сыроў ці калбасаў з кошыка Лукашэнкі не было. Меню карэйцы падрыхтавалі куды больш вытанчанае. Заліўное з гусінай вантробы ў трускалачным соусе. На другое – тхань з курыцы або траска, тушаная ў кветках. Локшына на латунным блюдзе. На дэсерт – марозіва з турніцаў. Малаімаверна, што хоць адзін просты паўночны карэец каштаваў такое марозіва, як і смажаную ялавічыну. Для яго святочная страва – звычайны рыс. Падставовы па ўсёй Азіі, у краіне, дзе перамагла ідэалогія чучхэ, да гэтага часу рыс выдаюць па прадуктовых картках разам з іншымі прадуктамі. Трохразовае харчаванне тут – прыкмета заможнасці. За апошнія 3 дзесяцігоддзі КНДР перажыла некалькі хваляў голаду. У 90-е, яшчэ пры бацьку Іна, Кім Чен Іру, галоднай смерцю памерлі да 3 мільёнаў чалавек. І пры трэцім Кіму ва ўладзе сітуацыя не лепшая. Паводле расповедаў уцекачоў, ад нястачы ежы паміраюць цэлымі сем'ямі. Тэмы голаду на парадку дня не было. Абмяркоўвалі нарошчванне таваразвароту і падпісалі дамову аб сяброўстве і супрацы. А Лукашенка загадаў адкрыць у Пхеньяне амбасаду і паскорыць працу над скасаваннем візаў паміж краінамі. Трэба глядзець, як будзе ўсё далей развівацца, ці будуць прыязджаць нейкія дэлегацыі з паўночнай Карэі, ці будуць нейкія наладжвацца кантакты паміж міністэрствамі абедзвюх краінаў альбо канкрэтнымі прадпрыемствамі. То бок, ці будзе нейкая матэрыялізацыя тых словаў, якія там казаў Лукашенка пра усебаковае супрацоўніцтва. Кім Чен Іна чакаюць з візітам у адказ у Менску. Яго ўжо анансавала прэс-сакратарка Лукашэнкі ў размове з расійскім агенцтвам ТАСС. Калі ён здарыцца, пакуль невядома. Антон Бяздольны, Белсат. І яшчэ адна важная тэма. У эфіры студыі Белсат выглядае, што ўлады вызначыліся з 3 месцамі, з-паміж якіх выберуць пляцоўку для будаўніцтва сховішча радыеактыўных адкідаў з Беларускай АЭС. Прычым адна з пляцовак у Хойніцкім раёне на Гомельшчыне за 30 кіламетраў ад украінскай мяжы і пры самым палескім радыяцыйным запаведніку. Яшчэ адна за 20 кіламетраў ад мяжы з Расіяй на Магілёўшчыне і трэця паблізу АЭС у Астравецкім раёне за 20 кіламетраў ад літоўскай мяжы. На гэтым тыдні дзяржаўная арганізацыя «Белрау», адказная за адкіды атамнай станцыі, паведаміла пра нейкае сацыялагічнае даследаванне. Згодна з ім, менавіта жыхары Астравеччыны найбольш лаяльныя да будоўлі побач з імі яшчэ аднаго небяспечнага аб'екта. Падтрымка там быццам перавышае 70%. На Магілёўшчыне за сховішча выступаюць 60% мясцовых, а вось у Хойніцкім раёне падтрымліваюць будаўніцтва менш за палову. Вызначыцца з месцам будаўніцтва улады плануюць цягам гэтага года.
Ну а ўжо ў нашу студыю завітаў навуковец і хімік-ядзершчык Сергей Бесараб. Добрый вечар, спадар Сергей. Вітанне, Віталь. Дзякуй, што знайшлі час да нас далучыцца. І пытанне, якое на гэтым тыдні абмяркоўвалі і, канешне ж, ставіцца пад сумнеў такія даследаванні ў Беларусі. Ну ці сапраўды хто скажа, от мы гатовыя на тое, каб у нас размясцілі такое ядравае сховішча. Што вы думаеце? Ну, на самой справе яшчэ ці не год таму, калі ішлі вось да гадавіны чарнобыльскай аварыі абмеркаванні з рознымі экспертамі ў незалежных медыях, калі магу памыляцца, але мне падаецца, я Белсат указаў, калі журналісты пыталіся, дзе сховішча, на ваш погляд, мэтазгодня, я казаў, што Астравец самая мэтазгодная з кропкі гледжання сацыялогіі. Таму што сховішча як выбіраюць? З кропкі гледжання геалогіі, эканомікі і сацыялогіі, як будуць адносіцца жыхары. І вось Астравецкі раён, там жыхары найбольш падгатаваныя. Там людзі жывуць за кошт БелАЭС. Таму як бы для іх адным сховішчам меней, нейкім там кавалкам ядзерных адкідаў ці ядзернай тэмы, адным болей, яны больш... У іх меншы пратэсны патэнцыял, умоўна кажучы. Гэта выкліча меншае адтаржэнне, бо людзі там сапраўды за гэта атрымоўваюць грошы, за працу ў умовах радыяцыі. А вось Конінскі раён адзін з самых пацярпелых, так, ад катастрофы на Чарнобыльскай АЭС, да прыкладу. Ці там ёсць нейкая мэтазгоднасць размяшчэння такой пляцоўкі ў будучым? Ну, там мэтазгоднасць у тым, што там ёсць палескі радыёэкалагічны вось гэты запаведнік, як бы. І там вельмі добра даследавана геалогія, вельмі добра даследавана гідралогія. Там як бы ёсць таксама персанал, але там няма транспартных шляхоў. То бок, з аднаго боку ёсць цікавыя пункты, а з іншага прыйдзецца вось гэтыя адкіды цягнуць праз усю краіну. Так ніхто не робіць. То бок гэта вельмі рэдка робіцца, калі радыактыўныя адкіды перавозяцца праз усю краіну, незразумела чым, незразумела якім транспартам, і вязуць вось з аднаго боку краіну ў другі. Гэта як бы вельмі рызыкоўна. Спадар Сергей, таксама ёсць вось версія пра тое, што ў прынцыпе гэта Расія мусіла б забраць гэтыя адкіды, бо яна будавала гэтую станцыю, як бы яна праектавала, яна давала грошы. Чаму мы мусім увогуле гэтыя ядравыя адкіды ў сябе захоўваць? Вось тут я скажу вам так, што найлепшая ілюстрацыя правала ўсей ядернай кампаніі уладаў беларускіх, што яны да гэтага часу не растлумачылі людзям, народу, як бы розніцу паміж адпрацаваным ядерным палівам і радыактыўнымі адкідамі. То бок, каб вы разумелі, адпрацаванае ядернае паліва, гэта вось гэтыя твэлы, якія ёсць на БелАЭС, это фактычна руда. Гэта рэдказямельная руда, якую Расія, канешне, будзе забіраць. Забіраць адтуль усе рэдказемы, так, як бы фактычна плутоній. Фактычна яна забярэ адпрацаванае ядернае паліва ў Беларусі, зробіць новае паліва, можа, у тым ліку і для беларускай АЭС, а Беларусі верне вось гэта смецце, стронцый, цэзій, можа ў шкле, можа ў якіхсьці там ёмкасцях, каб гэта захоўвалася назаўсёды ў Беларусі. Разумееце? То бок, Расія ніколі не падпісвалася на тое, што яна будзе забіраць нешта дрэннае. Яна падпісвалася на тое, што яна будзе забіраць вось гэтыя каштоўныя элементы. Вось. А па канвенцыі аб захоўванні ядерных адкідаў ні адна краіна свету не мае права забіраць чужыя радыактыўныя адкіды. То бок, гэта аксіома. Радыактыўныя сярэдняй актыўнасці, нізкай актыўнасці адкіды беларускія будуць заўсёды з Беларусю. То тут ўсё па законе, так, абсолютно. Все нормально з гэтым. Тым не менш, я думаю, што у жыхароў вось гэтых трох раёнаў, якія мы пералічылі, могуць быць апасенні, бо Беларусь упершыню пабудавала такую атамную станцыю, няма вопыту захоўвання такіх адкідаў. Як гэта можа выглядаць, наколькі гэта могуць зрабіць бяспечна? Ну, з улікам, скажем, у нармалёвай краіне я вот, напрыклад, мог нават сябе прапанаваць як медыятара, амбасадара для таго, каб тлумачыць жыхарам, чаму патрэбна ўсё-такі выбраць нейкае сховішча, нейкае месца. Бо мы нікуды не дзенем гэтыя адкіды. Патрэбна максімальна бяспечна іх захаваць. Вось як зараз выйшаў серыял на Нетфліксе пра бразільскую Гаянію, дзе таксама пытанне адкідаў радыактыўных уздымалася, і там навукоўцы выступалі медыятарамі з людзьмі. Яны ім тлумачылі, чаму вось гэта месца лепшае, з кропкі гледжання гідралогіі, геалогіі. Максімальна празрыста ўсё і адкрыта. Але ў Беларусі гэта ўсё максімальна зачынена.
То бок нейкія такія імітацыйныя абмеркаванні, і гэта, канешне, выклікае, ну, мне жах гэта выклікае. А чаму, каб не пужаць людзей, ведаючы рэакцыю там, ну... Ну, вы ведаеце, на мінулую гадавіну Чарнобыльскай аварыі была некая прэс-канферэнцыя беларускіх уладаў, і яны сказалі, што галоўная іх мэта ў радыяцыйным сэнсе – гэта змаганне з радыяфобіяй, з агалтелай радыяфобіяй жыцелей. Разумееце? То бок і яны змагаюцца не асветніцтвам нейкім радыяцыйным, яны змагаюцца забаронамі і максімальнай таямнічасцю. То бок гэта катастрофа, гэта прывядзе да катастрофы. Калі мы кажам пра вось такія сховішчы, як доўга яны будуюцца? Бо, ну, напэўна ж, ужо ў хуткім часе з'явіцца першае вось гэтае адпрацоўванае паліва, так, гэта пытанне гадоў, дзесяткаў гадоў. Гэта марафон. Гэта марафон, в прынцыпе, які цягнецца на ўвесь час эксплуатацыі АЭС. Это 50-60 гадоў. Трэба разумець, і гэты марафон, ён каштуе мільёны, калі не мільярды даляраў. Патрэбна разумець, што, канешне, ніхто іх не будзе даставаць з кармана краіны аднаразова, таму што ўжо зараз у кожны кілават-гадзіну энергіі, выпрацаваная на БелАЭС, закладзена невялічкая такая частка, якая павінна ісці ў нацыянальны фонд. Нацыянальны фонд акумулюе вось гэтыя грошы, якія адашлюць потым на будаўніцтва сховішча, на вывад АЭС з эксплуатацыі праз 60 год. Але улічваючы ўсю вось гэту тое, што робіцца ў Беларусі, у мяне ёсць такая жахлівая думка дзесьці ў галаве, што калі прыйдзецца ў гэты фонд заглянуць, там будзе дзірка. А што гэта значыць? Гэта значыць, што не будзе грошай на вывад АЭС з эксплуатацыі, на будаўніцтва сховішча, і яны будуць імітаваць нешта, што нешта пабудована, нейкія бутафорскія такія рэчы вось медыйна заяўляць, а на самой справе нічога не будзе будавацца. Але ж на самой справе, думаю, улады будуць усведамляць вось рызыку і небяспеку, калі будуць такія пустыя заявы. Ведаеце, гледзячы на выказванні афіцыйных ядзерных, скажам так, спецыялістаў беларускіх, на тое, што яны заяўляюць, паглядзіце, напрыклад, тэлеграм-канал БелАЭС, як там інфармацыя прадстаўляецца. У мяне пачынаюць рукі трасціся, калі я гэта бачу, таму што там абсалютнае блазнерства. Абсалютнае блазнерства, а радыяцыя, яна не даруе блазнерства. Гэта будзе катастрофа, і ў мяне ніякіх ілюзій на гэты конт няма. То бок няма абмеркаванняў, няма спецыялістаў, няма ні дакументаў нават мы не бачым якіхсьці. Ўсё максімальна закрыта. Гэта нейкая катастрофа. Калі казаць вось пра прыроду і пра глебу перадусім, так? Дапусцім, што, канешне, напрыклад, улады пастановяць захоўваць гэта на Астравешчыне, так? Наколькі там будзе, в прынцыпе, бяспечна займацца сельскай гаспадаркай у ваколіцах гэтых сховішчаў? Ввогуле, як гэта будзе ўплываць на жыццё мясцовых жыхароў? Ну, калі мы бяром нейкае умоўна сховішча ў развітай краіне пабудованае, то гэта даволі бяспечна. Конечно, тут сховішча ёсць розныя, як я казаў, яны адрозніваюцца сваім коштам. Кошт ідзе там ад мільёнаў да мільярдаў. Таму што, напрыклад, ёсць сховішча Онкало, гэта інжынерны цуд у Фінляндыі, якое пабудаванае ў свідравінах у гранітнай скале. Гэта проста інжынерны цуд. Такое ж сховішча будуе зараз Швецыя. Такое, як у Фінляндыі. Францыя будуе, напрыклад, сіджыо-сховішча, яны робяць свідравіны ў гліністых сланцах. Гэта, хай-энд, гэта абсалютны хай-энд, гэта інжынерныя цуды, і яны максімальна бяспечныя. З кропкі гледжання сённяшняга часу і сённяшняй сумы тэхналогій. А тое, што плануюць будаваць беларусы, вы бачылі гэты рэндэр, там, ікеевскі будыначак, як я яго кажу, што, да чаго, для каго гэта пабудована, для нейкіх разумова непаўнацэнных людзей яны это паказваюць. То бок гэта не супакойвае, а наадварот, людзі разумеюць, нават недасведчаныя ў тэме радыяцыі, разумеюць, што гэта нейкая прафанацыя. Што гэта за будыначак такі? Чаму Беларусь, якая найбольш пацярпела ад катастрофы на Чарнобыльскай АЭС, плануе будаваць другую атамную электрастанцыю? Наколькі гэта ўвогуле у здаровы сэнс укладаецца? Ведаеце, гэта пытанне абмяркоўвалася і з Белсатам, і з Радыё Свабодай, і з эканамістамі нашымі вядомымі, і атамшчыкі накшталт мяне каментавалі. Гэта не вытрымлівае ніякай праверкі элементарным здаровым глуздам. Ні эканамічным, ні энергетычным, ні радыяцыйным і я не ведаю, там, сацыяльным. Але пры гэтым яны гэта заяўляюць. То бок я бачу гэта проста як перфарматыўная акцыя.
То бок это перфарматыўная акцыя, ён ведае, што Лукашенко ведае, што на гэта ніхто не дасць грошай другога крэдыта, як бы, але для нечага, каб трымаць у напружанні грамадства, ён гэта заяўляе. Ну і яшчэ, магчыма, таксама пагражаць суседнім краінам. Так, шантаж, ядерны шантаж. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Спадарства Сергей Бесараб, навуковец, хімік, ядзершчык быў у нашай студыі. Ну а напрыканцы нашага выдання вернемся яшчэ раз да святкавання Дня волі. Гэтым разам у Вільні. Праграма сёлетняй імпрэзы была разнастайная. Ад аўтазабегу да экскурсіяў. Цікавасць беларускіх спецслужбаў дае была прыкметная. Ўжо наступны дзень прапагандыст Роман Пратасевіч паказаў кадры святкавання ў літоўскай сталіцы і агучыў асабістыя дадзеныя некаторых удзельнікаў. Пазней журналісты адшукалі маладых людзей, якім гэтыя здымкі замовіў ананімны аккаунт у тэлеграме. За сваю працу яны атрымалі па $70. Ну а мы прапануем вам паглядзець на свята, якое так стараўся, але не змог сапсаваць беларускі рэжым. Дзень волі – гэта дзень беларускай свабоды і дзень беларускай рашучасці. Это галоўнае беларускае свята, таму што волі пакуль у беларусаў няма. І вельмі важна асабіста ў бягучых умовах захоўваць гэтую памяць, перадаваць яе нашым дзецям, нашым унукам. Нам трэба адзначаць гэтае свята, пакуль гэтая воля да незалежнасці не стане сапраўднай незалежнасцю. На гэтым ставім кропку ў нядзельнай студыі Белсат. Зычу спадарству добрага вечара і хай наступны тыдзень будзе лепшым, чымся мінулы. Да сустрэчы.